Сёння, 1 красавіка, в Сусветны дзень смеху, мы в ток-шоу «План Б» устраиваем фестываль трэшу и жартаў з лукашыстаў ды іх істукана. А таксама выбираем самых смешных ябацек году. Паважанае гаспадарства, добрый вечер. Меня звать Дмитрий Мицкевич, а вы глядите ток-шоу «План Б». Беларусам у Камеди Клаб хадзіць не трэба. Яны жывуць у смеха-панараме. Я Степа Адидас, 25 числа иду на выборы, и улица со мной. Гэта найважнейшая палітычная падзея года. Яна, як і падобныя ёй, заўсёды нагода для плясак. Спяваць у лукашысцкай Беларусі таксама любяць. Рэпертуар стабільны. Напрыклад, гэтай мелодыі атрыбутам ужо больш за 100 гадоў. Выканаўцам трошку менш. Іхны правадыр таксама любіць патанцаваць у стылі, які дазваляе кульгавая нага. Ну, руки деревянные, если сразу. Видишь, даже меха слиплись. Любіць і сам паспяваць сіпатым голасам. Жду, что ты придешь, а быть может нет. Стоит мне тебя увидеть, ой, как я. І дуэты любіць. Павалі, праўда, доўга не вытрымала. Вядома, не аднімі танцорамі ды спевакамі поўніцца зямля беларуская. Працуюць у лукамор'і не горш, чым спяваюць. У краіне, дзе чыстенька, увосень косяць лісце, узімку косяць снег, а ўлетку косяць пясок. Считаем, что вы дела не по справедливости делаете. И бизнес в Украине квитне, рекламы ствараются. Эй, ребята, вы чего? Вопросы на морозе решать. Заходите в бесед. Всего 10 рублей в час по будням и 15 рублей в час по выходным. Рекламу усёй краіны можна побачить на широких просторах лукамор'я. І жартаваць сёння разам з намі будуць нашыя госці. Блогерка, заснавальніца каналу Лукашолкі Ганна Федаронак. Купалавец, актор, сцэнарыст каналу Чин-Чин Channel Михаил Зуй. Олесь Корніенко, ведучы праграмы «Вечерний шпиль» на Белсате. Журналист Дмитрий Лупаш. И, конечно же, моя цудоўная соведущая Ольга Старостова. Добрый вечер. А першае пытанне для тых, хто любіць гумар. Скажыце, на вашу думку, які бацька самы смешны і чаму? Ну, не ведаю, наколькі гэту істоту можна назваць я бацькам, но мяне ў гэтым годзе больш за ўсё насмешыла 80-кілаграмовая колода, которая звалілася на ногу. Яна надзею падарыла некаторую, што наступны раз яна можа зваліцца не на ногу. А что такой? Ходил, вроде ничего, а потом... Самый смешной я батька, это есть батька. Чего стоит его высказывание о летающих вирусах. Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу. Мне пригадуецца мой земляк з Гомельшчыны, военком Крывашеев, які паразіў усіх пасля ўсенароднага сходу тым, што ён атрымаў ад галоўнага ебацькі Владара ебацік. Так, атрымаў зарад бадзёрасці, і з гэтай нагоды станчыў вельмі прыгожую джигу. І з тых часоў ён стаў такім гомельскім мемам, і да гэтага часу ён такім і ёсць. И получил от главнокомандующего вооруженными силами Республики Беларусь заряд энергии и решительности.
Ну, мне здаецца, тут немає конкуренції. Грыша Азаронак, як ён вось на храшэнне Христова акунаўся проруб, значыцца, вось гэтай эратычнай сваёй фігуркай з тушыкам на баках, мне здаецца, ну, ніхто не прыпуне. Его стендапы радуюць, мне здаецца, беларусаў, не даюць у дэпрэсію апошнюю скаціцца. Дзякуй, Грыша, за твою працу. Працягвай. Беларускія жарты – гэта смех праз слёзы. Калі мы чулі жарт галоўнага ябацькі пра тое, што чарка, шкварка і даярка – гэта ідэальнае жыццё, то мы думалі ўвесь гэты час, што гэта жарты, а не яго сапраўдны план. Добра, а ў мяне тады пытанне да нашых экспертаў. Вось, гаспадар Михаил, вот слухайте, вот чаму ябацькі такія смешныя? Ну вот вы ж таксама, калі вобраз для Чин-Чин-Чэннела прыдумвалі, ну і калі вы прадумваеце, да, вось всю гэтую драматургію, таксама ж натхняецеся. Трошки натхняюся, трэба сказаць, але яны хутчэйшыя за нас. Яны столькі абсурду генерируюць, што гэта цяжка іх прадбачыць. Хто мог падумаць, што, напрыклад, такі Гайдукевіч у гэтым годзе цалкам пачне жартаваць у катэгорыі 18+. Ну, мы не маглі, а яны ўжо наперадзе. Яны паказваюць нам, куды трэба ісці ў сэнсе гумара. І мы ідзем. Правільна? Ну, яны такія смешныя. Ну, вось моя гераіня Баба Галя, яна ж такая смешная, вона ж тэлевізор глядзіць ад званка да званка. Вось слухаюць Лукашэначку, слухаюць ягоныя прамовы, проста, як яна кажуць, еш і на вядро не пайду, але дагляжу, даслухаю до канца. Наўпітваеце, а там увесь ўсё то, што яна слухаюць па тэлебачанню, то яна ўпітваець, і таму яна такая ёсць. А вось вашаму персонажу падабаецца Галоўчынка, напрыклад? Як мужчына. І аратар. Слухайте, баба Галя жывець у вёсцы, там уже даўно мужикоў няма, адзін Ванька алкаш астаўся. Бабе Галі падабаюцца ўсе мужчыны, але ж самы больш ей падабаецца, конечно, Александр Григорович. Утром встаю, музыку включаю, целую. Ну, я не натхняюся лукашыстамі, я гэта раблю, таму што я гэта рабіў калісьці як палітычны актывіст, жартую. У наш час многія людзі толькі і могуць спажываць навіны, таму што я ведаю, што людзям страшна адчыняць, людзям балюча адчыняць навіны, таму яны праз сатыру, праз гумар могуць яшчэ неяк пераадолець гэты боль. Зміцер? Ну, я думаю, што яны смешныя, таму што яны думаюць, што яны гэта гавораць усур'ёз, што яны займаюцца такімі важнымі, сур'ёзнымі справамі. Мне вось нядаўна збоку давялося назіраць, як праходзіў суд па скайпу, і суддзя з Віцебска, там, ну, это было так смешна глядзець збоку, але яна так на поўным сур'ёзе там разважала, што вось там жанчына сцяг показала у Фейсбуку, это значит, яна там порушила штось, ну, дуже это, але яны думаюць, што это яны так важныя справы дзяржаўныя робяць. Ну і да важных справаў. Каб не проста смяяцца з лукашыстаў, а іх нейкім чынам узнагародзіць за тое, што яны дораць нам таксама і станоўчыя эмоцыі, мы стварылі шэраг намінацый. І вось мы ў кожнай намінацыі будзем вызначаць пераможцу. Таму давайце пачнем, ну, зноў жа, вось для гендернай, так бы мовіць, роўнасці. Першая намінацыя ў нас «Лукашыстка году». І намінанткі ў нас наступныя. Ганна Сілук, Наталья Качанова, конечно же, як без яе, Наталья Эйсмонт і Ольга Бондарова. Паважанае гаспадарства, як думаеце, хто сярод гэтых персанажаў згенераваў найбольш станоўчых эмоцый, найбольш смеху і жартаў для беларусаў? Качанова. Качанова? Я таксама за Качанову. Бо Бондарова на больш пуціністка, чым лукашыстка, я так лічу. Ну, у яе спалучаецца ў галаве. Там шмат персонажаў у галаве яе жыве, і
размаўляюць. Ну, я, на мой погляд, Бондарова настолькі попрацавала ў гэтым годзе, і настолькі лістоў накатала, што нават ёй ўжо свае пачалі гасіць, типа, да хопіць ўжо. Ёсць і другое прозвішча ці намінацыя, як кажуць, хто за Алу, хто за По, хто за Алу і за Пу, той, выбачайце, за Алу. Ну, это Баба Галя кажет, Бабе Гале можно. Ну, я больше люблю, конечно, Эйсмонт. Я вам распавяду, просто гэту здраджу. І нас сярод іх, напэўна, вылучаецца тым, што Наталя 18 год таму, па маіх звестках, удзельнічала у мітынгах сакавіцкіх 2006 года. Ходила з бел-чырвона-белым сцягам, ці пад бел-чырвона-белым сцягам і кричала «Жыве Беларусь!» і скацілася вот до того, чым яна з'яўляецца. Гэта падзенне. А як вось такое маральнае падзенне магло-то адбыцца? Все за баблеты, як казаў Юрій Дудь? Магчыма. Думаю, так. Добра, слухайце, ну раз у нас большасць за Качанову, давайте, напэўна, Качанову абярэм на гэтую намінацыю «Лукашыстка года» Наталья Качанова. Наступная номинация – «Боевой лукашист году». И тут у нас наступные кандидаты. Конечно… Что такое пацан? Ведь это же получается такой вот получается термин уголовно-еврейской среды такой. Вот получается поц – это маленький член у маленького мальчика. И вот представляете, слово писюна. Что такое вот получается слово писюна и кровь на асфальте? Наступный. Тут нам вот представлять не треба. Жора, где ты был? Так само у нас есть еще Спадар Шаўцоў. Вось такая ягоная цудоўная цитата. Мне вельми подобается. Воля, может быть, ты зачитаешь. Официальные языки Международной Федерации – английский, французский, испанский, арабский, технический язык – русский. Опубликование на украинском и белорусском языках в угоду украинским властям, которые призывали вызвать Шевцова в Международный суд, и в угоду белорусской оппозиции, которая тоже кричала, что Шевцов участвует в депортации детей из Донбасса. То есть это абсолютно политизированное решение, политизированное отношение ко всей ситуации. Ну и наступный кандидат. Я еще всегда просил дарить мне дешевые одеколоны, тройные. Я вот, когда бреюсь, я обливаюсь им. Значит, у меня мама… К вам лучше не подходить там на очень километр. В детстве очень ругалась на меня, что я брал ее дорогие духи и выливал полностью на себя. Но я вам скажу, меня научил этому мой отец. Он так делал, и я так продолжаю делать. Ну что, паважанае гаспадарства, тут сапраўды такая боевая конкуренция и Карпенков, и всебелорусский народный дикпик. То бок, ваша господарыня Ганна, вот, давайте… Першее место Заронку тут без всяких разговоров, только Заронок. Не, ну слухайте, ну он таки боевый, конечно, как моя жидка. Ну, а вы вспомните, как он на войну ездил. Каску надел такую маленькую, где щеки выступали. Там ползал так героично. Не, боевые. А Гайдукевич зараз так само з'їздив, відео вийшло, як на його некий халатик надели, і що він там зробив, перелазив праз бордюри, і потім навіть склав акуратненько на табуретику свій строй і спав. Так що, і він так само бойовий. Что вы говорите? Что? А он и так боевый. По-разному. Ну, может, да. Заронок еще свои, как Баба Галя говорит, причиндали не показывал, да. А Гайдукевич уже показал. Может, так. Лише є. Я Гришу люблю, Заронка. И он, як поглядишь, ты думаешь везде смеяться. Змітер, а ваше меркаванне якое? Ну, я думаю, что Карпянков треба. Он так хвастко умее біч вітрини. І ну, напевно, його зараз саме більш бояться. Навіть Лукашенко повинен боятися. Ну, хай буде Карпянков. Цяжко выбраць. Ну, в принципе, Олегу Гайдукевичу нічога не трэба нават казаць, как бы дастаткова паказаць. А Карпенков, ну, ему добра будзе ў турме. Ён ужо ведае нормальную лексіку, так што сама то, у камеры не разгубіцца. Ну так что, ну, добра. Я тады думаю, что все-таки варта гэтую прэмію аддаць самому боевому з гэтых всіх ебацік Карпенкову. Ну і зноў жа хай будзе ему суцяшэннем на выпадак, які прадугледжвае спадар Алесь. Едзем далей.
Наступная номинация – самая пекельная пропаганда году. И тут у нас таксама шэраг кандыдатаў. Вось гэта заставка Грышы Азаронка. Мне здаецца, просто цудоўна. Тут я не ведаю, як гэта каментаваць, але просто тут выдатна ўсё. Вось, як в один шэраг все гэта пастаўлена. Самае дзіўнае, што наступны в гэтай жа намінацыі, толькі ўжо без Петровскага, таксама Грыша Азаронак. Ну, але зноў жа не толькі ён адзін. Давайте послухаем. Мне 23. Я родилась при президенте, который сейчас. Жила при нем, живу при нем и хочу еще столько же и столько же при нем прижить. Каго прыжыць? Добра. І ў намінацыі «Пекельная прапаганда» не магло абысціся без Игуаны Игумени Гаврилы. Давайте таксама почитаем цудоўную цитаточку. Каждый бегун, который сбежал от нас, ты лучше вернись. Пусть с тобой поработают товарищи из милиции, честные, порядочные. Тебя к порядку приведут, и ты снова станешь тем, кем ты, может, был. Гордыня – это один из 7 смертных грехов. Если они в этом не покаются, прямая дорога в ад. Но у него милостивое сердце, он прощает. Если бы Александр Григорьевич наш не простил провинившихся, то тогда, наверное, мало бы людей было на свободе. А я даже про нас кажа, что мы у пекла, атрымліваецца, пойдзем усе праграмай. Мне больше крыжатины не знойдешь. А что у яе БЧБ? У яе БЧБ, господи. Не БЧБ. И польский стяг, и БЧБ. Я на наш. И кветки БЧБшные, поглядите. Кветки БЧБшные. Ну, с зеленью там, конечно. У Міні була. Такое. Вельми любила мужчин, до речі, так. Мне і ранейшая цитата больше сподобалася, не памятаю. Некалькі тыдняў таму яна казала про тое, што что Лукашенко падаецца вельмі такі лагодны прэзідэнт. Ён не ўсіх сажае, хто гэта заслугоўвае, а топ на вуліцах мала людзей хадзіла, то бок здрадзіла такую таямніцу дзяржаўную, што Лукашенко даволі мала людзей падтрымлівае, і большасць павінна была б сидзець у турме. На наша. Да, не, на мае на увазе, што ўсіх у нас у Беларусі першародны грэх. Мы адразу вінаватыя. И перед президентом. Перед президентом. Как он не будет отпускать, все будем там. Такой новый заповед. Ну, первая заповедь, там не будет у тебя больше інших богов, окромя Лукашенко. Да. Покуль картинку не включили, я так само подумал, что это Божий голос там вверху. Але ж у нас двоебожие отрымливается. Двуглавый у нас Бог. Сумар же казал, он вышей за Бога. Ну, переписал Конституцию, зараз будет Библию переписывать. А недавно сказали, что поравнали Конституцию. Евангелие от Луки. О, да, до речі, так, уже Евангелие от Луки, версия 2.0. До речі, вот слухайте, ну, раз тут в этой номинации у нас единоголосно, по-вашему, вот этот человек, увогуле, ну, вот классичная фраза, ведает, что творит, да, вот. Ну, я наше сердце. Вот скажите, вот, она же женщина хорошая, в принципе. Ну, будем сподеваться, что наша коллега так показывает, и на такие намеки пошли. Не, бо мне тут просто цікаво, ці сапраўды гэты персонаж, ну, вось, гэта ўсё кажа выключна таму, што его там баню снесла, альбо гэта просто вот такая спроба впісацца в кон'юнктуру, а пасля будзе, да не, вы што, рэлігія па-за палітыкай і гэтак далей. Алесь, як вы думаеце? Ну, мне жартаўлівага адказу няма, але я думаю, что пасля того, что наше грамадство перажила пасля Сталина, цяжка адрозніць у некаторых савецкіх людзей, дзе сканчаецца страх, дзе пачынаецца кан'юнктура, дзе яны вераць, дзе яны не вераць. Прыгадалася адна журналістка, прыткая агітатарка старых часоў, там 2010 год, пераконвала ўсіх у тым, што на захадзе ў адной групе пераконвала ўсіх, якая ў нас свабода слова у Беларусі, а каля яе калега ў апошні дзень кажа, а яна так стаіць, глядзіць на еўрапейскія краявіды, а ёй сяброўка кажа, а заўтра на радзіму. Кажа, отстань. І так душа кажа,
балючае было вяртацца ў гэтае лукамор'е, за якое яна так агітавала. Мне просто здаецца, што там вельмі цяжка адрозніць вось гэты ППЦ цыплятушак ад ФСБ адпаведнай кан'юнктуры, бо там будзеш стаяць паміж аддзяленнем ФСБаўскім і РПЦшным храмам, такі можаш пераблытаць дзверы просто. Там адно ад іншага не вельмі адрозніваецца. Той же Лёха Мерседес і іншыя актары. Не могу не погодиться. Вот религиозный фанатизм, он всегда адски серьезный. А юмор, наоборот, и как мы, например, видим сейчас у украинцев, несмотря на тяжелейшие обстоятельства, вот они смеются, и они этим еще показывают, где светлая сторона. Потому что если ты относишься и к себе, и к врагу настолько серьезно, настолько мрачно, то как ты вообще с этим живешь, с такой странной, страшной идеологией? Смех, он помогает дать какую-то вот разрядку, взглянуть на ситуацию по-новому и психологически прожить свои эмоции. А вот здесь, конечно, это религиозный фанатизм. Наоборот, ни в коем случае не смеяться. Мы будем хмуриться, мы будем запугивать адом. Больше ада, больше ада. Но это смешно. И тащим-то больше ада, например. Просто Российская Православная Церковь – это своего рода ФСБ. Поэтому я не хочу сказать, вот в Беларуси так. Я вам скажу, что даже в Литве до недавнего времени в православных храмах, ну там в конце службы обычно там, молятся они там за всех. Они упоминали Кирилла на чистом духу. Понимаете? Поэтому, сейчас уже нет, я не слышал. Да. Не во всех, но до недавнего времени во всех храмах это было вполне нормально. Едем далей. Яшчэ одна цудоўная номінацыя «Агратрэш году». Ну і вось першы номінант. Калі ласка, тут у нас погляды з некалькімі экспертамі супалі. Гэта Ельскі раён. Незвычайныя падарункі ўяўляюць сабой мікрааўтобус з прычэпам сцэнай. У першую чаргу яны неабходны для абслугоўвання жыхароў маланаселеных і аддаленых вёсак. І вось яшчэ адзін кандыдат у нас тут таксама. Ось гэтыя выбарчыя буфеты. Я все не забуду матэрыял Павла Свердлова, калі ён пайшоў па гэтых буфетах выпіваць і закусваць. Карацей, падчас нейкіх выбараў, я ўжо не памятаю якіх, але выглядала гэта сапраўды цудоўна. Паша, калі ты гэта глядзіш, рэспект. Гэта дагэтуль адна з самых лепшых прац у беларускай журналістыцы. А давайте паглядзім, што ў нас в Клецкім раёне. Вось. Я думаю, што тут, я не магу гэта каментаваць. Да, это ж тут ёсць схаваны сэнс. Это ж трыадзінства Беларусі, Расіі і Украіны. Вялікае чучела гэта Путін, на руках у яго маленькае чучела, а ўнізе пенькі, па которых можа Янукович бегаць. Вот якая задума. Гаспадарства, як думаеце, што тут? Ці тут все такое смачнае, што... Я за буфеты. Мне буфеты гэта наша франшиза беларуская. Это там же кілбасы, там галовы свіней ляжаць, там усё ляжыць. Там галовы свіней пасля будуць сидзець в гэтай званай палаце прадстаўнікоў. Пасля таких выборов, натурально. И все ж под пленочкой, все булочки под пленочкой. Треба тільки неяк назвать, это некий слоган китки типа Макдональдса. Это вось белорусский Макдональдс, что вам не подобается? Вот, до речі, класний слоган. Що вам не подобається? Це вельми класний слоган, в принципі, для виборів, так званих в Білорусі. Это я Сергея Николаевича включу. Нет, подожди, еще никто ничего не включал, женщины. Подождите, господи. Можно и разом совмещать, и танцы на прицепе, и после далее буфет на прицепе. Тогда, помните, такой библиобус был, Василий. Все разом, такие прицепки. Библиобус. Так, был такой библиобус, библиотека на колесах. Ось і поїхав, і там далі депутатів посадити, все разом, глядите, все разом. Бібліятэка на колесах, гэта, я думаю, вот пасля в гэтай нацыянальнай бібліятэцы трэба будзе фестываль транс-музыкі правадзіць, які будзе называцца бібліятэка на колесах. Вот, мне здаецца, таксама будзе некепска пасаваць. Я б назву прапанаваў для франшызы «Лукашынка».
Лукашенко. Вот шинка з лукашистаў. Ну, вот. Яшчэ, дарэчы, можна так сказаць, лукашанка, і тады атрымаецца кашанка з лукашыстаў. Увогуле, ну, это зусім хардкор нейкі. Але, сапраўды, вот франшыза не кепская. Я якраз выбіраў эту хатынь раней. Але, ну, я думаў, только это за 2023 год, а так вядома, што трэба выбраць эту машину універсальную. Лукашенко ж яшчэ восенню казаў, што там едзе аўталаўка, потым едзе пошта, потым і што, трэба ўсё сумясціць, зрабіць вялікую фуру такую, і хай едуць. Торгово-развлекательный центр. Яшчэ аквапаркам дзеці там крутіліся. Папа Галюсы ведаеце. У мяне думкі як у Лукашенко. Іх версія аквапарка ўжо была. Памятаеце, на парадзе унітазы ехалі на машыне? Это іхная версія. Слухайте, все настолько кепска, что аж добра. Ведаете, думаю, что все ж таки мушу прыняць волевое решение. Буфет все ж таки выберу, паколькі, ну, ведаеце, немагчыма гэта не адзначыць. Да? Вот, хоць я сам намінаваў гэтую хатынь, але буфет, конечно, вот, прыклад беларускага агратрэшу, сапраўды такі агратрэшавы бренд Беларусі. Ну что тебе не нравится? Да, вот тут реально, что вам не нравится? Да, вот вельмі классный слоган. Лукашенко соленый нават піў у буфете. Цудоўна. Наступная номінацыя, якая недалёка сышла ад папярэдняй, абсурд году. Давайте глядзець, што ў нас. Вось. Разумеете, что это? В городе Смаргонь выпал снег. Ну, бліжэй да зімы, ведаеце, здараюцца такія нечаканыя рэчы ў Рэспубліцы Беларусь. І дзеля таго, каб футбалістам лепей было бегаць па заснежанаму полю, па полю паехала машына і пасыпала поле соллю. Вот, здаецца, нават разам з песком. Я нават, ну, не ведаю, я, конечно, прысвяціў участку свайго жыцця футболу, і я просто не ўяўляю, ну, кім патрэбна быць, каб пасля выйсці і на гэта поле гуляць, таму што скончылася все тым, што некалькі футбалістаў атрымалі траўму, і як бы такія рэчы могуць сур'ёзна паўплываць на кар'еру ўвогуле, і у мяне просто в галаве не укладваецца. Вось гэта, ну, цудоўнейшы прыклад абсурду, прытым з усіх бакоў. То бок і з таго, што не ведалі, што можа выпасці снег, і таму, што няма каму нармальна прыбраць поле, і таму, што прыгналі гэтую машыну, і таму, што пасля выйшлі на гэта гуляць. І чувак, который ёсць такі інспектор матча, ну, вось в этой футбольнай іерархіі, значыць, падпісаў дакументы, паводле якіх, ну, все нормально з полем, типа, пацаны, можна гуляць. Вот мне здаецца, тут просто целый набор. А яны не спрабавалі хакейныя пасыпаць перад тымі к Лукашенко выйдзець гуляць? Чуў падобную навіну, абсурдную, вельмі падобную, але з Расіі. Там быў нейкі горад замецены снегам, цалкам. І стаў рух, весь не маглі там машыны праехаць. А снегопрыбіральныя машыны занятыя былі. А чым яны былі занятыя? Тым, што яны былі на здымачнай пляцоўцы і здымалі пра тое, як снегапрыбіральныя машыны прыбіраюць добра горад. Вось. І таму горад не прыбіралі снегапрыбіральныя машыны. Ну, вось так. Ну, гэта круто. Гэта круто. Давайте поглядзім наступнага кандыдата. Уважаемый Александр Григорьевич, я надела шапку. Я шапку надела. Я шапку надела. Мы надели шапки. Наступный кандидат. Вот на нашем уникальном экспонате один из основателей компании любезно согласился оставить автограф. Может, это у сувязі з санкцыямі заходнімі падрыхтоўка да чэмпіянатаў па Паўночнай Кареі. Там траву, хутчэй за ўсё, з'елі ўжо, там трэба рыхтавацца. Па зямлі бегаць, па песку, па снегу. Я за шапки. Я прапанавала номінацыю, тому што мы рабілі пародію на гэта. Я яе заўважыла, я не ведала. Даже мову адняла, я не ведала, што сказаць, як адказаць, што гэта. Александр Григорьевич, мы надели шапки.
Галя, тебе вылечуть. И тебе вылечуть. И усіх вылечуть. Ну, а коли я не буду ще протягувати такі флешмоби, ось я шапку надів, ось я покушав. Ну, Александр, вот я покажу, смотрите, я дорослый. И видосы записываю. Ну. Я хочу згадать, просто я так само удзельнічаў, прапановваў там в сувязі з Лукашенком апранаць шапочки, правда, не на голову. В 2001 годзе мы выпустили десятки тысяч презервативов с ведомым выявой, с такой зачесом и вусиками, и надписом «Дата выборов» была 9.9.2001, и надпись «Натягни его». А мы сову на глобус натягивать не будем и пойдем далее, але перед гэтым я скажу, что все ж таки своим решением выберу вот гэтае футбольное поле шматпакутнае в якости абсурда году. Ну, мне здаецца, цяжка пераплюнуть. А далей у нас цудоўная номинация «Падліз году». Некалькі кандыдатаў. Першы кандыдат Ксёндз Лашук, які пайшоў на гэтак званыя выбары і пасля адрапартаваў аб гэтым в Facebook. Вот, глядзіце, я, маўляў, пайшоў, вось я такі давольны, радасны, выканаў свой грамадзянскі абавязак. А пасля гэтага, канешне ж, можна вернікам заціраць пра тое, ну, вот, пра духоўнае. Ведаеце, як было в знакомитом фильме «Квартета И», о чем говорят мужчины, и пожрет, и будет чувствовать себя высокоморальным человеком. Вот, та самая ситуация. Кандидат номер 2. Я так понимаю, Олег, вы зарядку делаете еще, да? Мы просто как порядочные, уважающие люди президентов стали. Ну, понятно. Но у нас несколько раз показали, что вы встали, сели, так я подумал, что вы еще не вышли из зарядки. Ну и кандидат номер 3. Ну, я за гэтых ребят. Ну, То там космонавты 2 устали, тут увесь зал да, устал. тут увесь зал стал, вы что, яны ж вывучили слово, гэта ж вайскоўцы, бляха, А яны там так вайскоўцы. лістаюцца прыгожа ззаду. Да, але ж якую яны песню, ну, шчыра кажучы, ну, вось, трохі агідна ад гэтага. Гэта ж столькі дарослых мужикоў, якія синхронна робяць гэта падліз году. А песню, можа, гэта Сярук Да. напісаў, не? Хто напісаў песню? Дары. Песню Сялук. Сялук. О, так у нас тут тады каго выбіраць будзем? Два номінанты, ці песню, ці выканаўцаў. Ну тут, мне здаецца, все же разом. Вось, это скопом. Да. Я думаю, на третіх вайскоўцаў можна і прабачыць. Ім загад далі, так яны і выхоўваюць слепа. А вось другі, это так настолькі падлізацца, каб сам бацька за гэта потым попусціў, пасмяяўся. Ну, гэта просто кринжуха году, мне здаецца. Я за космонавтов. Бо космонавты хочуць хоць на Луну, а вы падалі ад Лукашенка. Гэта вельмі дядька не хоча ў войска, боится мобилизации. Там не весомый Яны не могли, яны летали там и не могли ни сесть, ни устать. Змитер, а ты что думаешь? Ну, давайте за песню я. Насамрэч, мне здаецца, што вось тут цудоўны намінант гэтая песня, і я б тут аддаў перамогу в гэтай намінацыі ёй, таму што сапраўды, каб столькі народу разам устроіла такі эпічны падлізон, ну, я не ведаю, на самой справе вось тут мусіць быць кампазіцыя гурта «Сектор газа». Наступная номінацыя «Лук году». Таксама некалькі цікавых рэчаў і не толькі нас тут чакае. Давайте глядзець.
Народнае апалчэнне. Ведаеце, вось гэта, мне здаецца, называецца збор блатных і нішчых. Вось ён мусіць выглядаць прыблізна так. І жук, і жаба. І кракадзіл. Я Сашка Адидас, это моя команда. Да. Далей. Ух ты. Наступны кандыдат. І фінальны кандыдат. Та Гайдукевич схаваўся. Ну што, паважанае спадарства? Але ж Саладуха, ён як быццам з нейкай голай вечарынкі там таксама. Не ў тую дзвер зайшоў. Ён яшчэ мае ці жоўтыя касцюмчыкі і іншага колеру. Гэта ж суперзвезда яму шмат. Шмат лукаў. Так. І зубы у яго самыя лепшыя, прыгожыя, як ён распавядае. Таксама. Ну я вот тут не ведаю, ці Саладуха, ці гэты БРСМовец. Паміж двумя не магу вырашыць. Ну, дарэчы, як выглядае БРСМовец, так магло выглядаць беларускае народнае апалчэнне. Гэта так там і палкі нейкі раздаць. Мне вас таксама Не, і вось менавіта і шчыт якраз. Ну, з такім жа надпісам можна проста наштампаваць і в атаку. Да, і в атаку хай. Яны якраз атасаямліваюцца, як их там завуць оркі. Вось самы сапраўдны зелёненькі наш. Я люблю Машу, да. Вот у Саладухи, он же не просто заморочился на конт костюма, и он же яшчэ и Бондареву обышол. Раней-то яна наехала на чувака у ружовым, а на яго не наехала. Таму нават давялося, по-моему, у Азарёнка выбачацца. Саладуха яшчэ не выбачаўся, так што ён больш заслуговуе. Крыльцанё. Я вось, калі аналізую, то, глядзіце, Антонович, ён у конкурсе не прымае ўдзел. Ён уже 20 год у такім стане знаходзіцца. А далей БДСМ, ну, штучная некая рэч. А вось тыя хлопцы, яны сапраўдныя там апалчэнне гэта. Это прыгажуны, яны сапраўдныя. Таму і актуальна, і, відаць, пасля гэтага пастраення пойдуць у краму. Яны цалкам падрыхтаваныя. Вот эта картина напоминает мне из фильма «Граждане, алкоголики, тунеядцы, кто хочет повоевать». Так вот, эта вот картина точно. Добра. Тут, напевно, все на лікароводочний так похоже збираються. Я за ополчен. Без жартов. Просто мне тешить, что у час X вот гэтые люди будут оборонять лукашизм от усіх іншых людзей Беларусі. Ну, мне таксама вось гэты кандыдат больш за ўсё падабаецца, сапраўды. І выгляд цудоўны, і змест, ну, все тут. Ну, і зноў жа і галоўны баявыя бацька тут таксама, вось, тут жа прысутнічае. Ну, куды тут зноў і тут всунуўся. І он должен павінен крычаць: «Вы не готовы все, вы не готовы», я смотрю на вас. А вам гэта картинка не нагадвае свадьбу в Малиновке? Спадарства, давайте звернемся до вашага досведу. Распавядзіце, калі ласка, смешныя гісторыі вашых дачыненняў з ябацькамі. Недавно в чат-рулетцы мы сутыкнуліся з такими мацёрамі уже ябацькамі, там кепачка, Z. Такі вось і кажуць: я падтрымліваю лукашыстоўскую ўладу, бо яны, значыцца, моцна трымаюць у руках уладу гэтую самую. Сфармаваў уже Гайдукевич сімвал сапраўднай той самай улады. Вось сапраўды тое, што ён трымае, это іхняя ўлада і ёсць насамрэч. У мяне некалькі дастаткова прикольных момантаў камунікацыі з імі, но яны все дастаткова старыя. Напрыклад, як перад аднымі з выбараў парламенцкіх мне даказвала, по-моему, другая сакратарка аршанскага БРСМ гарадскога, што пад чырвона-зялёным сцягам ваявалі ў вайну з фашыстамі. Хаця, ну, сцяг, да, якога года. Альбо яшчэ адзін выпадак, калі толькі стварылі аддзелы ідэалогіі, і яны яшчэ не разумелі, чым ім займацца, але яны ўжо разумелі... Фігнёй займацца, ну чым же? Яны яшчэ тады і гэтага не разумелі, да? Яны просто разумелі, што яны начальнікі, што яны павінны на ўсіх крычаць, а чым, што рабіць, не разумелі. І вот адзін такі малады спец ідэалогіі прыйшоў на рэпетыцыю нейкага там канцэрта. На канцэрце сцэна была упрыгожана в чырвона-зялёны сцяг, у выглядзе чырвона-зялёнага сцяга. Яму падалося, што неправільныя прапорцыі сцяга,
Ён взяў вось гэта 15-сантиметровый трохкутник, линеечку, и пошел ее мерить сцену. Как только я встретил в чат-рулетке ебатьку, такого тоже матерого, как только сказал, что я против Лукашенки, что он сделал? Он просто снял штаны и попытался показать мне свою пиписю. Ну, ёсць каго прыклад браць. Так может это Гайдукевич был? Сябра партии Гайдукевича. Ну, я расскажу, случай не со мной произошел, а с моим знакомым. Он работает водителем, поехал он в Могилев, там разоружаться, заехал на базу. Ну, там надо же зайти к кладовщице, ну, подписать путевку. Он заходит, а там, ну, плакат на всю стену. Александр, он такой: ого, говорит, что это у вас за иконостас? Она такая: а что вам, говорит, не нравится? Я вместе с ним училась. Ах, если бы вы только знали, как он на баяне играет. Мы тут яшчэ адзін цікавы конкурс падрыхтавалі. Мы разам з маёй калегай скармілі нейрасетцы запатрабаванне згенераваць анекдоты пра самых вядомых лукашыстаў. Ну і яны, канешне, нам все згенеравала, але вось з канцовачкамі анекдотаў у нейрасеткі нейкія праблемы. Хаця завязкі бываюць цалкам і цалкам добрыя. Таму мы зараз вам, паважанае гаспадарства, зачытаем гэтыя пачаткі анекдотаў, ну а ваша задача як прафесіяналаў будзе працягнуць. Давайте разом. Давайте разом. Ну, мы перакананы, што вы пераўзыдзеце гэты штучны інтэлект, так што далучайцеся. Я тут з гэтымі з нейрасеткай я лічу, што ён разумнейшы. Новая серыя «Баба Галя» і нейрасетка. Паехалі. Паехалі. Лукашенко кажа: ведаеце, як я даведаўся, што мяне прызначылі прэзідэнтам. Раніцай выйшаў на балкон, паглядзеў на народ і раптам пачуў голас: Александр Рыгорович, вам пора на працу. Я ў шоку пытаюся: якую працу? А голас адказвае: Принудительную. Добра. А голос Кобзона отказывает: не думай о работе свысока. Добра. А голас адказвае: беларусаў па пустыне вадзіць 30 гадоў. А голос адказвае: малако пропало, трэба за яйца брацца. Ну вот Гайдукевич, будем не ладен, как раз таки уже, можно сказать, взялся. Да помогает. Полову працу выконує. Далей. На пахаванні Пуціна сустрэліся Лукашенко і Зеленскі. Лукашенко з усмешкай пытаецца: Володя, Владимир Владимирович памёр, і што цяпер рабіць? Зеленскі адказвае: Ну, у мяне ёсць варыянт. Зеленскі адказвае: долгунет ці рабіць. Чарга за тобой, Александр Григорьевич. Ну, кладися вальтом. Добра. Это ж якая-то деконструкция мусить быть, бо это ж здоровый лось, а Путин все ж таки там сверху. Так. Бутербродиком. Валет таки отрымается. Минушка у КГБ, валет. Ну, все. О, валет жизни радуется. Так ладно. Валет жизни радуется. Пока. Ну, у Лукашенко минушка валет, потому что его дама побила. Наступны. Тэма пахавання нам спадабалася, таму яшчэ адзін. На пахаванні Пуціна Лукашенко і Зеленскі сустрэліся ля труны. Лукашенко глядзіць на Зеленскага і кажа: вось умеючы расейцы зладзіць шоу, думаеш, ён сапраўды мёртвы? Зеленскі, усміхаючыся, адказвае: Яго з лядоў не дасталі на выбары і зноў лядоў не занясуць. А, Зеленскі адказвае: а ты спытай на вуха, чый Крым? Добра. Наступны. Лукашенко заблукаў у лесе і пытаецца ў мясцовага жыхара: як адсюль выбрацца? Жыхар адказвае: А я сейчас вам покажу. Жыхар адказвае: я тебе выведу. Лукашенко пытаецца: а як зваць цябе? Іван Сусанін. Ну, мне падобна, але жыхар адказвае: я жыхар. Прыйшлі ўжо, Александр Григорьевич. Добра.
Лукашенко и Зянон Пазняк сустрэліся ў бары. Лукашенко пытаецца: Зянон, скажи, а як ты думаешь, што трэба зрабіць, каб народ мяне полюбіў? Зянон думае і адказвае. Зянон ему отказывая: верни национальную символику. Лукашенко: только через мой труп. Вот это и сделай. І вертаємося до третього анекдота. Слухайте, господарство, у мяне яшчэ такое пытанне. Вось якія жарты пасуюць у цяперашні час? Ці пра ўсё ўвогуле можна жартаваць? Таму што часам пажартуеш на нейкую тэму, а пасля прыбегаюць адмяняць, гэта там альбо нейкія, я не ведаю, нейкая дыскрымінацыя, ці яшчэ штосьці, ці ўвогуле не існуе, асабліва ў цяперашнія часы, нічога ў гумары забароненага. Ну, мне падаецца, што калі ты жартуеш не з чалавека, які, напрыклад, перажывае рэпрэсіі, да? Не з яго, а з усёй сістэмы, з усяго таго, што мы бачылі, дык можна жартаваць без усялякіх тармазоў. Са з'явы. Вось як, зноў жа, пра Украіну казалі сёння. Якія былі жарты украінцаў і дагэтуль жорсткія пра сітуацыю, якой яны жывуць. І я згаджаюся з тым, што гумар дазваляе проста вызваліцца. Калі ты чагосьці баішся і пачынаеш гэта смяяцца, ты ўжо не так баішся гэтага. Да, это кшталту того, што кожны 300-й расеец не падтрымлівае вайну супраць Украіны, а кожны 200-й катэгарычна супраць. Ну, рамки, может, нам выставить YouTube рамки выставляет, потому что там треба трохи... Баба Галі рамок таких немає, на баба вязкова, їй все можна, а лише після приходиться шмат чого запікувати. А так, я лічу, що сатира, гумор – це так само наша зброя. А у нас теперішній час це вельми важливо, тому що змагатися чим? Ну, змагаємося, гумором змагаємося. Ну, у меня специфичная программа. За тягом 5 год я глядели часам шмат украинцев, часам шмат белорусов, часам казахов бывало по 80-90%. Я от пачатку хотел, каб глядели на постсоветские просторы и разумею, что гэта люди, не все люди падтрымліваюць так, як у нас у Беларусі, як бы Лукашенко не распавядаў на вонкі, што яго 80%, я даўно ведаў, што яго столькі не падтрымлівае. І веру ў тое, што расейцы таксама многія, і гэта, напэўна, больш за 20% і за 30%, якія не падтрымліваюць вайну, не падтрымліваюць Пуціна. І сёння вечерні шпіль глядзіць больш людзей з Расіі, таму я не магу сабе дазволіць там нейкі зусім трэшовы гумар, але я стараюся даць ім надзею на тое, што гэты рэжым можа абрынуцца. І мне падаецца, што без таго, каб працягваць руку нармальным людзям у тыле ворага, то таксама без гэтага перамогі не атрымаецца ні ва Ўкраіны, ні ва ўсіх нас. Зміцер. Ну, я думаю, што трэба, ну, як казаў ужо калега, што смяяцца са з'явы, а не з канкрэтнага чалавека, бо мяне заўсёды смешным здаецца, як Лукашенко гаворыць, і гэтыя чыноўнікі так амаль сінхронна штосьці ў блакнотах пішуць, і я ж думаю, яны ще са стараны бачаць, і, напэўна, бачаць, як гэта смешна выглядае, але паспрабуй не запішы. Ну, я еще одну рэч хотел сказать, потому что часам те, хто спрабуе займацца палітычнай сатырай, атрымліваецца добра, прыгожа, але такая канцоўка пессімістычная, калі хочется ўжо просто выключыць і памерці. Вось, і атрымліваецца троху нібыта падобна на жыццё, але а у наш самы змрочны час яшчэ недавно падавалася, што трэба наадварот паказваць тое, што як яно будзе праз некалькі год, калі яно так вот пойдзе, так? І тады людзі не верылі, што вось будзе вайна, што будзе узмацняцца рэпрэсіі на такі ўзровень, на якім яны былі. Памятаеце, там людзі распавядалі, у нас Забіцкая,
у 15, 16, 19 годзе. Дагэтуль некаторыя пишут, у нас 8 жніўня 20 года диктатуры не было, был мирный день, оказывается. Вось, і тады трэба было паказваць, куды гэта ўсё ідзе і трошку падкручваць свой гумар. Сёння, калі хтосьці павінен там пад бомбамі і ракетамі хавацца, трэба даць надзею. Вось, трэба працаваць над тым, каб гэта было аптымістычна, каб гэта сканчалася цікава. Ну, так, прынамсі, мы стараемся. Ну што, паважанае гаспадарства, вось на гэтым аптымістычным моманце мы скончым сённяшнюю праграму. Давайте падзякуем нашим спікерам. Хацеў напрыканцы неяк пажартаваць над ебацькамі, але ведаеце, лёс ужо над імі пажартаваў, да і самі яны працягваюць. Куды мне тут? Вы глядзелі ток-шоу «План Б». З вами быў Зміцер Міцкевіч. Змагайцеся.